Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, пры мікрафоне Маша Калеснікава, і мы сёння, як не дзіўна, размаўляем пра беларускую музыку. Прынамсі, пра лепшыя альбомы мінулага года. Так, эксперты Байер нарэшце разняволіліся, нарэшце саспелі дзеля таго, каб уручыць прэміі беларускім музыкам за лепшыя альбомы 2017 года. Галоўны эксперт краіны Зміцер Бескаравайны сёння ў нас у эфіры. Шчыры дзякуй, Маша. Калі ласка. Ну і адзін з найлепшых музыкаў, я ўсё адно не пабаюся гэтага слова, сур'ёзны чалавек, паэт да таго ж, Улась Лянкевіч. Ягоны гурт, дарэчы, «Тонкі ход» таксама ёсць у намінантах на лепшы беларускі альбом за той самы лепшы беларускі альбом, таму што я прызнаюся, што я ў сваіх ацэнках на першае месца натуральна паставіла гэты альбом. Таму ты яго і запрасіла. Колер якога няма. Натуральна. Цяпер я разумею, як гэта ўсё рабілася. Прывітанне. Прывітанне. Так, мы не разняволіліся, мы просто, рэшце-рэшт разабраліся з партнёрамі, просто мы хацелі, каб юбілейныя 10-е ўзнагароды адбыліся як след, у сэнсе... Чырвоным дыванком. Не, без лімузінам. Лянкевіч у лімузіне. Маша, не ў тым месцы. Гэта не з той гісторыі. Ну чаму? Не, просто каб была і цырымонія, і прызавы канцэрт для пераможцы намінацыі «Лепшы альбом году». Вось, яно будзе. Толькі праз гэта мы затрымаліся, збольшага, вынікі былі гатовыя ў лютым яшчэ. Ну так. Ведаеце, зараз складаны час, трэба знайсці грошы, магчымасці, ўсё такое. Ясна. Добра, беларускія артысты, эксперты, крытыкі, не толькі беларускія, і замежныя, праслухалі 240 беларускіх альбомаў у мінулым годзе. Нешта такое, так. Беларусы сталі больш пісаць альбомаў? Гэта, здаецца, самая вялікая лічба, якая была за апошнія 10 гадоў. Просто зараз можна запісаць альбом дзе заўгодна. Можна запісаць у хаце на свой хатні камп'ютар. Просто якасць будзе залежыць, з аднаго боку ад абсталявання, з іншага боку ад таленту, але збольшага зараз запісаць, выкласці ў інтэрнэт праблемы няма. Збольшага гэта змянілася 2-3 гады таму, таксама нашы падлікі чаму змяніліся. Таму што 2-3 гады таму мы вырашылі, што трэба ўжо лічыць афіцыйнымі рэлізамі ўсе тыя дыскі, якія выкладаюцца проста на УКонтакце. Таму што збольшага часам яны маюць большы распаўсюд, чым рэлізы, якія друкуюцца на дысках. То бок мы бралі інтэрнэт-рэлізы, але ставілі ўмовы, што мусяць быць анонсы ў сродках масавай інфармацыі, але ізноў ВК-рэлізы зараз часцяком маюць большы ахоп, чым тое, што прэзентавалася на сродках масавай інфармацыі. Таму мы ж такія, ўсё мусіць быць па правілах, ва ўсіх аднолькавыя магчымасці, таму давялося ўсіх знайсці, падлічыць і перапісаць, ацаніць, паслухаць. Гэта было складана. Малака нам не хапіла. Але, сколькі? 33 альбома мы адрэцэнзавалі. І, часткова яшчэ былі альбомы нейкія там якасныя, але просто, тое, што мы не зусім разглядаем, тому што мы не можам, нельга адны і тыя крытэрыі прымяняць да зусім розных стыляў музыкі, нельга ва ўсім цалкам неяк больш-менш упэўнена разбірацца, таму нейкія найбольш экстрэмальныя варыянты металу, электронікі. Я не скажу, што мы адмыслоўцы ў хіп-хопе таксама. То збольшага поп, рок, такая поп-электроніка, так скажем, Індзі, нешта кшталту таго, такі больш-менш мейнстрымавы зрэз мы робім. Досыць шырокі, але пры гэтым не бесканечны. Вось, Улась, як ты лічыш, тое, што беларускія артысты запісалі 240 альбомаў у мінулым годзе, гэта ўсё ж кажа пра тое, што людзі гоняцца за колькасцю ці за якасцю?
Не, ну калі б яны гналіся за колькасцю, это б значыла, Кожны што кожны напісаў, напісаў бы па правда. 10 альбомаў за год, як бы. Таму я не думаю, ну і тым больш я мяркую, што сапраўды слушна ўжо зміцер адзначыў. Думаю, што гэтых альбомаў было запісана ў 2,5 разы больш, напэўна, калі Нехта забыў выкласці. ну, я маю на ўвазе, калі ўзяць астатнія стылі і гэтак далей, электроншчыкі таксама дома сядзяць Не, і гэта мы пішуць. збольшага лічылі ўсе стылі, але просто мы В сэнсе, просто адразу частка адкідалася, потым адкідалі ужо тое, што праслухоўвалася. там альбо па балах не праходзіла, альбо па стылях. Ну зразумела. Не, ну мне здаецца, я заўсёды веру, што колькасць некалі пераходзіць у якасць, таму я вітаю любую колькасць, і чым большая колькасць, тым лепш. Ну, па-першае, мне здаецца, это значыць, што, не ведаю, магчыма, людзі трошкі смялейшымі сталі. Гэта, канешне, часам дае такія спрэчныя вынікі, бо адкрыеш, напрыклад, тузін і паслухаеш, людзі штосьці называюць альбомам, гатовым нейкім прадуктам, з якімі яны хочуць падзяліцца, як бы ты гэта ўключаеш, і гэта, на вялікі жаль, нават не ўзровень там студэнцкай самадзейнасці, такое таксама здараецца, і гэта называецца альбомамі. Але нічога, мы можам гэта сцярпець, таму што дзесьці сярод гэтага відавочна нейкія перліны нараджаюцца, і гэта класна. І сама па сабе разняволенасць творчых людзей, гэта заўсёды на карысць, і заўсёды спадзяешся, што штосьці дзесьці выбухне, і мы ўвесь час вось у чаканні гэтага. Просто, мне здаецца, змяніўся час і логіка. Калі раней трэба было доўга-доўга працаваць і пры гэтым мець нейкі шанец выпадковы дзеля таго, каб запісацца ў прафесійнай студыі, потому што гэта каштавала вельмі шмат грашэй, там мець абсталяванне, інструменты і гэтак далей. То зараз тэхнічна ўсё, таксама грошы пэўныя патрэбныя, але збольшага база тэхнічная ёсць дома, асабліва па такіх стылях, як там все, што звязанае з віртуальнымі інструментамі, так мовіць. Взять просто мікрафон, то бок хіп-хоп, там, розныя гатункі электронікі таксама. Натуральна, што яно адрозніваецца па гучанні, але збольшага ты хаця б можаш гэта зрабіць, і калі гэта зроблена таленавіта, няхай на дрэнным гуку, то гэта пачуюць. Ну так, і гэта дзве розныя парадыгмы. Людзей зачапіць можна. І перайшло менавіта ў тое, што зараз вельмі шмат такога пачатковага, але праз гэта прасцей заявіць пра сябе, у пэўнай ступені прасцей хаця б тэхнічна неяк рэалізаваць таленавітым музыкам. Але пры гэтым ім трэба зноў прарвацца праз усю гэтую масу. Ну так, я думаю, што, дарэчы, многіх натхняюць прэцэдэнты такія усялякія, вось не ведаю, самае апошняе, як з'явілася раптоўна спявачка Грэчка, да, расійская. То бок дзяўчына грае пад гітару, просто, да, як бы вяртанне нейкае да зусім такіх пракаветных формаў. У прынцыпе, увогуле нікога не цікавіць, якой якасці там што запісана, і якасць выканання таксама не цікавіць, але як бы чапляе, ёсць харызма, ёсць вось, нешта тое самае, нейкая магія прысутнічае, яна чапляе нейкіх сваіх аднагодак, можа быць, і нават шырэй кагосьці, і все, да, як бы, і гэта выбух, гэта сапраўды вось інтэрнэт-выбухі. І мне здаецца, што вось гэта таксама ўплывае на людзей, яны разумеюць, што, ў прынцыпе, на сёння, скажем, не трэба чакаць прадусарскіх уліванняў, не ведаю, і сапраўды нейкіх надзвычайных грошай. Можа так скласціся, што ў межах пэўных стыляў, да, ты можаш стаць, не ведаю, мемам, і назаўтра ў цябе ўжо 1000 падпісчыкаў на Ютубе. Ці не мемам таксама, просто той же Корж, першы альбом, які збольшага быў зроблены на хаце, але пры гэтым ён стрэліў, і сам ён зараз кажа, што, канешне, першы альбом там і неякасны, і ён зараз па-іншаму ставіцца да тэкстаў, спрабуе рабіць зусім па-іншаму музыку і робіць значна больш якасна нават з другога альбома. Просто, але пры гэтым ён стрэліў менавіта з першым альбомам, які быў зроблены ў хатняй студыі. Так, давайте я звярнуся да нашых слухачоў. Сябры, я нагадаю, што сёння мы размаўляем пра беларускую музыку і, прынамсі, пра лепшыя альбомы 2017 года, якія будуць вызначаныя і адзначаныя на прэміі «Эксперты BY» 11, здаецца, красавіка. Так? І нашы сённяшнія госці Зміцер Бескаравайны, кіраўнік сайта «Эксперты BY» і лідар гурта «Тонкі ход» Улась Лянкевіч. Дарэчы, у каментах пад гэтым відэа, калі ласка, пакідайце свае
аповеду пра тое, якія альбомы ў 2017 годзе беларускія альбомы вы слухалі, які з іх лічыце найлепшым. Ну, дарэчы, нас можна слухаць у Фейсбуку, Аднакласніках, ВКонтакте, так што далучайцеся да нашага эфіру. Ну, вось 33 альбомы, так? І 11 номінацый. Здаецца. І ўсе намінацыі поўныя. Паўнавартасныя намінацыі. То бок у нас пэўны час, здаецца ж, былі праблемы ўвесь час з поп-альбомам, а тут і ЛСП, проста нейкі такі росквіт, і Макс Корж. Ну, па-першае, трэба улічваць тое, што 4 намінацыі гэта асобныя прызы 4 журы. То бок усё ж збольшага, калі браць там стылістычныя намінацыі, плюс дэбютны альбом, плюс лепшы альбом году, іх атрымліваецца колькі 7. То будет трохи інше. А про поп-альбом, ну тут залежить від того, як наогул лічыць. Тут є такі сучасний диспут. Ось ЛСП, Макс Корж і інші хлопці з гэтай хвалі. Гэта ўсё ж рэп, хіп-хоп, альбо поп-музыка. Гэта поп-музыка? Уладзь. Не, ну, тому что, ну, збольшага іх часцяком, вось там флоу, усе іншыя, нават, ну, флоу даволі такі, ну, сучасны, ну, ён і мейнстрімовый з аднаго боку, але і ў пэўным сэнсе такі трэндавы сайт, які пачынаўся менавіта з хіп-хопа. Яны гэта называюць лепшым, здаецца, рэп-альбомам, іх назвалі. Яны былі ў намінацыі, і перамог, здаецца, ЛСП. І вось гэта такі цікавы момант. Владзь, у нас хвілінчка, давай. Я ўвогуле лічу, што... Кіхот гэта поп-музыка. Так, все гэта поп-музыка, я вельмі пракаветных поглядаў. Ну, як жанр, гэта поп-музыка, відавочна, але калі браць, ну, стылістычна, ну, я думаю, што самавызначэнне ў першую чаргу. Як бы, калі панк лічыць сябе панкам, ён панк, што б ён там не рабіў. І рэпер тое ж самае. Калі яны лічаць сябе хіп-хопам, значыць хіп-хоп. Сябры, мы перарвемся на невялікую паузу на навіны на Еўрарадыё і неўзабаве працягнем наш эфір. Заставайцеся тут. Еўрарадыё. Альтэрнатыўнае радыё. Они вернулись, а нас простыл и след, голос юный питерских улиц, по-московски охрип и ослеп. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, у студыі Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. Раскамнагляд падаў Таганскі раённы суд Масквы пазоў аб блакаванні тэлеграмаў. Пра гэта гаворыцца ў паведамленні прэс-службы ведамства. Раней Раскамнагляд даў тэлеграму тэрмін да 4 красавіка, каб перадаць ФСБ ключы шыфравання. Ведамства абяцала, што ў адваротным выпадку будзе праз суд дамагацца абмежавання дзейнасці месенджера на тэрыторыі Расіі. Затым у канцы сакавіка ФСБ усталявала тэрміну 10 дзён для месенджераў, тэлеграма, ВКонтакте і іншым, цягам якога яны павінны перадаваць ключы шыфравання. Прадстаўнікі тэлеграма неаднаразова казалі, што перадаць ключы шыфравання тэхнічна немагчыма. У Беларусі будуць больш жорстка караць за правапарушэнні. У п'яным выглядзе такое рашэнне прыняла Генпракуратура, і да 1 чэрвеня разам з Саўмінам, Верхоўным судом і адміністрацыяй прэзідэнта яны мусяць падрыхтаваць прапановы пра больш жорсткія пакаранні за правапарушэнні, учыненыя ў нецвярозым стане. Гэтага запатрабаваў Александр Лукашенко на пасяджэнні Савета бяспекі ў лютым.
База звестак пра незанятых у эканоміцы працаздольных грамадзянах будзе створаная да 1 снежня. Такую дату назваў першы намеснік міністра працы і сацыяльнай абароны Андрэй Лабовіч. На працягу года зацікаўленыя ведомствы будуць фармаваць гэтую базу і да 1 студзеня 2019 года грамадзяне, якія трапяць у гэтыя спісы, будуць кампенсаваць паслугі, асабліва камунальныя і за карыстанне жылым памяшканнем. Заўтра ў нашай краіне 16-18 градусаў цяпла пры ўмераным ветры і сонцы. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Яшчэ раз усім салют, гэта па-ранейшаму жывы эфір Еўрарадыё. Нагадаю, што мы не толькі ў эфіры на радыё, мы яшчэ і ёсць у відэастрымах у наших сацыяльных сетках, у Фейсбуку, ВКонтакце і Аднакласніках. Сёння мы размаўляем пра беларускую музыку, а прынамсі, ісці дакладней, пра музычную прэмію «Эксперты БАЙ», уручэнне якой адбудзецца 11 красавіка ў Мінску, і галоўны эксперт Зміцер Бескаравайны і музыка, чый гурт прэтэндуе на перамогу ў гэтай прэміі. Так вырашыла Маша. Лянкевіч. Ну, я вырашыла, таму што я ж галасавала, я ж кажу табе. Ну, калі што, мы будзем ведаць, хто ва ўсім вінаваты. Мяне, калі што, пачнуць пытацца, чаму Тонкі Ход. Пачакайце, я чытаў нашу назву ў намінантах. Пачакайце, і тады я скажу, што усе пытанні да мяне. Окей, добра. Такім чынам, у мне такое пытанне. Глядзіце, слухачы і гледачы, якая класная тут рэч апынулася. Гурт Тонкі Ход выдаў свой цудоўны альбом «Колер якога няма», а потым заявіў, што ўсё, гурта больш няма. І колеру няма, і гурта няма, гарацей. І вось, у выпадку, калі гурт Тонкі Ход за свой альбом «Колер якога няма» атрымае лепшую прэмію, лепшую узнагароду, стане альбомам года, ён мусіць сыграць да 1 чэрвеня канцэрт у Мінску. І вось што вы будзеце рабіць, Уладзь? Ну, па-першае, вельмі складана дзяліць шкуру, значыцца, незабітага мядзведзя, безумоўна, і мы нават з гэтай нагоды ўсё-такі перамовіліся між сабой, наша цудоўнае зорнае трыо. Вы ўпершыню за апошні год паразмаўлялі. Так, безумоўна. Ну, у нас все, як у сур'ёзных рок-музыкантаў. Вы даслалі адзін аднаму ліст. Так, ліст праз пасярэдніка, прычым, ну, абавязкова. Не, такі заказны такі, як бы з рук у рукі. Вот. Слухайте, а як вы разыходзіце? Адзін аднаму даслаў чорную метку? Так, безумоўна. Ну, мы смайлік даслалі просто. Чорны смайлік. Не, насамрэч, сітуацыя сапраўды можа быць цікавай, і неяк все-таки мне незручна гаварыць, тому што мы так, ну, запабягаем наперад, і як бы все-таки невядома, што там будзе. Але натуральна, што, як сказаць, 50 на 50, магчыма зграем, магчыма не зграем. Ну як это вы не сыграеце? Не будзеце мець права. Можа 33 на 33 на 33? Дзіма, чакай, ну а калі яны скажуць, не, мы не будзем граць, дык што, ўсё? Ну, прыз будзем раіцца з імі, каму аддаць прыз. Ну, збольшага мае атрымаць. Ну, такой сітуацыі не было, найперш. Мы тады, звычайна... Гурт Тонкі Ход вельмі унікальны, мы заўсёды Усе ставім спецыфічныя пытанні мы вырашаем рады штатных экспертаў, калі там нейкія такія спрэчныя рэчы, таму што ўсё ведаць наперад немагчыма. І калі, ну, адбудзецца сітуацыя, што вось, ну, напрыклад, калі яны перамогуць і скажуць, а мы не можам зайграць канцэрт, тады я буду раіцца з радай штатных экспертаў, што мы робім у гэтай сітуацыі. Ці гурт вырашае, ці мы просто перадаем таму, хто другую месца заняў. Як на Еўрабачанні практычна. Так, безумоўна. Не, ну, насамрэч, я адразу магу сказаць, што, канешне, мы, у прынцыпе, зацікаўленыя ў тым, каб паспрабаваць граць канцэрт. Тут праблема такая, што тут умова часам яны вяртаюцца? Умова стаіць, не, ну чаму? Хаўтуры па Тонкі Ходу, чаму не, як бы. Рэч у тым, што да 1 чэрвеня... Жыццё пасля смерці. Так, безумоўна, конечно. Вечная. Реюніон. Тут праблема, конечно, у такіх вельмі строгіх правілах. Колькі
грошей до запрапануюць. 1 чэрвеня абавязкова, Ну, а ўсё калі сур'ёзна. другога, то все, Ну, конец, так, і так. все адмяняецца і Ну, а што вы абнуляецца. думалі? Таму там трэба будзе глядзець увогуле па сітуацыі, канешне, як складзецца, калі сур'ёзна. Вось. Але не будзем забягаць, там хапае годных прэтэндэнтаў, таму. Адразу хочацца задаць пытанне, а калі вы раптам все-таки пагадзіцеся, ці ўсё ж можа зноў пачнеце граць разам? Ці ты ўжо там зусім заграз у новым сваім праекце, які будзе ўдзельнічаць у конкурсе на басовішча? Распавядай, усім жа цікава, чым ты зараз Не, займаешся. насамрэч, як бы я займаюся зараз новым праектам для таго, каб, ну, там, не ведаю, як рок-музыканты не спіцца, не сесці на наркотыкі пасля дэпрэсняку і все такое. У сэнсе трэба чымсьці займацца, таму... Не, ну яны просто зайздросцяць бубначу і таму А займаюцца што з нечым. бубначом? Што з бубначом? Ну, яго Я- ўсё добра, і ён ён ездзіць грае у ў Нямецку. гурце Ірдарат, О! ездзіць з турамі па Нямецчыне і ўвесь такі А, прыгожы я у скараной жылетцы. Андрэй, прывітанне. Я, дарэчы, яго бачыла на Дзень волі з Надзяй і подумала, цікава, як это, што это яны Вось, так разам? што ён пакуль што сабе знайшоў месца, здаецца, пачуваецца выдатна. А Макс? Максім Субач, клавішнік, таксама працуе над сольным праектам, але больш студыйнага характару. Ён сядзіць самы гаротны, канешне, я павінен сябе шкадаваць, это зразумела. І вось я такі весь беспрытульны і все-таки спрабую нешта рабіць, але на сёння, канешне, гэта яшчэ толькі ў такім зародкавым стане і, скажем, не для самых публічных абмеркаванняў яшчэ гэты праект. Ладно, будзем чакаць, калі Ён увесь саспееце. пачырванеў пасля гэтага пытання. Так. Ну, спадзяюся, што тут чорна-белыя камеры. Не. Не, ну, вось. Вам Гэта колер якога няма. Я хочу, сябры, вам яшчэ нагадаць, што вось гурт «Тонкі ход», напрыклад, будзе змагацца ў намінацыі «Лепшы рок-альбом» разам з гуртом «Супер БС» і «085». Так, і, у прынцыпе, гэтыя ж гурты могуць таксама прэтэндаваць і на лепшы альбом года. І амаль усе пераможцы басовішча. І амаль усе пераможцы. Не, «Супер БС» яшчэ там не быў. Ну, я ж кажу, амаль усе. Амаль усе. Ну, Дзіма, увогуле, што табе спадабалася больш за ўсё у беларускіх альбомах у гэтым годзе, да, 2017? Ты можаш, напрыклад, вось слухаючы, праслухоўваючы іх, сказаць, што так, беларускія музыкі ўсё ж пачалі ісці ў ногу з часам, так, што яны, там, стары беларускі рок, вось гэты самы такі, там, калі ўключаеш і кажаш, ой, беларускі мов, што ўсё, ён ужо таксама сыходзіць, ягоная эпоха, так, вось, і што самае цікавае было ў альбомах? Ну, мне здаецца, што тут галоўна не перайсці да гэтых надояў і там павялічылася вытворчасць на столькі працэнтаў, электронікі на столькі працэнтаў і гэта вось я не падлічваў. Ну, музыка змяняецца, гэта бачна, і мне здаецца, і па гучанні, па гуртах, якія у тых жа намінацыях збольшага, таму што, ну, шмат хто лічыць наш выбар даволі кансерватыўным, напрыклад, і гэтак далей, а шмат хто кажа, што хто гэтыя людзі. Вось, таму атрымліваецца вельмі па-рознаму, але, ну, ўсё змяняецца, а як яно змяняецца? Ну, у тым ліку сярод намінантаў ізноў, ну, ты ж супербэсы, якія ездзяць усюды па заходніх краінах, па Еўропе, ЛСП Корж, якія збіраюць вялікія залы, Наві-бэнд, якія ў Беларусі вельмі папулярны. З іншага боку, ну, сярод намінантаў абсалютна, ну, такія не масавыя гурты. Ну, то есть супербэсы, якія з Беларусі, ну, некалькі соцень збіраюць, і ўсё. Што, ну, у параўнанні з раней пералічанымі гэта даволі мала. І нішава, так скажам, ці наогул невядомыя для масавай публікі гурты теж. Тонкі ход? Ну, Тонкі ход гэта гамон проста. Гліч... Бубен Нарушевіч Байсан. Ну, Ульяніц з Польшчы, таксама гурт, дарэчы, як і 085. Можна задаць наступнае пытанне пра як яны патрапілі ў гэты спіс. Гурты з Польшчы. Ну як это ж зразумела. Ну можаш распавесці нашым слухачам, калі хто не ведае, як гэтыя гурты з Польшчы патрапілі ў спіс лепшых беларускіх альбомаў. Просто мы лічым, што, ну, беларускі кантэкст ён не толькі ў грамадзянстве,
але таксама у дачыненні да беларускай культуры. Натуральна, што ну, 085 не толькі таму, што яны этнічныя беларусы, але і спяваюць, ну, яны ствараюць песні на беларускай мове, басовішча і гэтак далей, то бок яны ўвесь час збольшага ў беларускім культурным полі, няхай трохі за мяжой, і не вельмі добра вядомая тут. А Ульяніца — гэта іншы выпадак. Это спявачка Ульяна Гедзік з Берасця, якая паехала вучыцца ў Польшчу, там скончыла ВНУ, і там заснавала свой гурт, але яна засталася ў беларускім кантэксце, мы так лічым. Ну, таму што падзяліць усё так, каб спадабалася ўсім, немагчыма, бо выконвае беларускія народныя песні у сучасных джазавай апрацоўцы сваім польскім гуртом, і мы не бачым праблемы. Ну, мы не бачым нагоды адмаўляцца ад беларускіх музыкаў, калі яны працуюць за мяжой, з замежнымі музыкамі, але пры гэтым ствараюць, ну, беларускую музыку. Навошта казаць ім, што вы не нашы. Лепш падтрымліваць іх. Сябры, нагадаю, што сёння мы размаўляем пра беларускую музыку, пра прэмію «Эксперты Бай», якая будзе уручаная 11 красавіка ў Мінску беларускім музыкам за лепшыя альбомы 2017 года. І сёння госці жывога эфіра Еўрарадыё Зміцер Бескаравайны, галоўны эксперт, кіраўнік сайта «Эксперты Бай», і Улась Лянкевіч, музыка з гурта «Тон Кіхот». А гурт «Тон Кіхот» прэтэндуе на званне, дакладней, яго другі альбом, колер якога няма, прэтэндуе на званне лепшага альбома 2017 года. Гурт якога няма з альбомом колер якога няма, прэтэндуе на званне. Альбом якога няма. Так, ну альбом ёсць. Да, дарэчы, ёсць альбом. Дзе яго можна набыць? У мне напісаць у прыватныя паведамленні. Ну, Максім таксама прадае сваю частку наклада. Так, і Андрэй прадае сваю частку. А хто Колькі дэмпінгуе? у кожнага? І хто так дамінуе з вас? У каго лепшы кошт? Продажы. І хто даражэй бярэ? Я, дарэчы, па-мойму, мы прызначаем кошт, гледзячы чалавеку ў вочы, просто вот за колькі захочам, за столькі прадаем. Кошт якога няма. Так. За колькі прадасі Бескаравайнаму, за колькі? А я Я маю спасылку просто дам. Ну ладно. Не, насамрэч, яго таксама можна купіць у кнігарні Логвінаў, Сымбальбай, там сям яшчэ дзесьці ён таксама ёсць. Таму хочаце падтрымаць гурт, якога няма, абавязкова купляйце на фізічным носьбіце. за грошы, якіх няма. Слухайце ў машыне. Ну зараз альбом, мне здаецца, вось на фізічных носьбітах это спецыяльна для машын зроблена. Хаця все, канешне... Гэта флешка ці картка у вас там? Не, ну все слухаюць на флешках, але ёсць вінтажныя людзі, якія тут так вот дыск. Зараз стрымінг, ну разумееш, ну і тэлефон можна падлучыць да А калі ў лес паехаў? І все. Калі машына не новая, ну все натуральна. Не, у меня таксама дыскі, ладно. Ну так вось. Ну, глядзіце, 240 альбомаў за мінулы год, Што так? табе гэтыя лічбы? Ну, мне падаецца, што гэта нейкая касмічная лічба Наступным для разам, нашых калі ён музыкаў. будзе, то не будзем уже казаць, колькі альбомаў. Ну, чапляйцеся да гэтых Я лічбаў. ведаш пра што? Просто Дарэчы, калі ён будзе, вы выбачайце, можа не быць, да? Все, 10-й Прэміі якой юбілейны і няма. прэміі якой няма. Не, ну, 10-я Эксперты, якіх ёсць. няма, я так спадзяюся. Ну, пабачым, што з прэміяй, з сайтам, ну, у гэтым выглядзе ён працягвацца не будзе. А, Дима, ну так, дакладна, 10 гадоў. Вось, Ну, это ж хопіць юбілей. Да што Не, хопіць? просто ўжо гучала штосьці ў Фейсбуку, там нешта трэба мяняць, альбо нічога ўвогуле не рабіць, все. Што ты там думаеш сабе? Ну, вось, па-перше, Я давай... пакуль што думаю, што 11-го ўзнагароды, трэба іх зрабіць. А пасля? Пасля я з'язджаю ў Кіеў на мерапрыемства. Пабачым, ну зараз жадання рабіць сезон у класічным выглядзе абсалютна няма, і ну збольшага сайт будзе у такую зімовую спячку. выходзіць, ага. А Ці рэбрэндынг вясновую. нейкі будзе? Все ж, ты плануеш Я не ведаю. На гэты момант я лічу, што 10 год это больш чым дастаткова таго, што мы зрабілі на сапраўды на энтузіазме, і Ты стаміўся. ну, у пэўнай ступені так, ведаеш, гэта 240 альбом. О, бач, я гэта сказаў уже. Магчыма, мяне гэта і дабіла. Не, ну, ёсць розныя абсалютна рэчы, сапраўды, ну, калі прайшлі першыя 5 год, мы зрабілі такі апгрейд, зрабілі,
ну, менавіта тое, што адразу 4 журы ўплываюць на ўсе ўзнагароды, ну, на ўсе асноўныя намінацыі. Зрабілі адмысловы прыз, там рэкламная інфармацыйная падтрымка канцэрту, то бок практычны. А зараз, ну, я бачу, што і гэта ўжо вычарпана, і ну, цягнуць, зноў пісаць ну, усе рэцэнзіі цэлы год і слухаць усё гэта я не вельмі хачу, калі правду сказаць. І таму я пісаў, было нават паведамленне, што ну, і калі нехта, хто слухае, жадае праявіць сябе і вось мае ідэі, як там можна ўсё зрабіць па-новаму, я буду рады перадаць ключы і ўсё такое. Але як ты лічыш, усё ж апраўдана было вось гэтыя 10 гадоў такой працы? Апраўдана гэта ну, вельмі добры досвед. Я лічу, што мы шмат чаго зрабілі. Вось гурту толькі хода памаглі па выніках 2014. Я насамрэч перарву, выбачайся. Я лічу, што, канешне, это адзін з найкаштоўнейшых у музычным плане праектаў у Беларусі. Рэч у тым, што так, можна... Ну, я, канешне, мне зручна гаварыць, таму што нам ставілі добрыя балы. Ну, вы ж пераможцы. Колькі там апошні раз вы дыпломаў гэтых? Але я усведамляю, не, ну іх абышлі портмане тады. Так, але ў прынцыпе ўсё роўна вось такога зрэзу, што ёсць месца, куды можна прыйсці, так, можна пачытаць чужыя меркаванні, але калі ласка, ты можаш скласці сваё меркаванне. Гэта пэўная сістэматызацыя, гэта, ў прынцыпе, магчымасць убачыць, што ў Беларусі штосьці робіцца. Это, ў прынцыпе, вялікая праблема вечна. Людзі недаацэньваюць у нас, дагэтуль всё яшчэ недаацэньваюць там мясцовую сцэну і, як бы кажаш, нічога няма, нікога няма, нідзе, няма чаго паслухаць. Сапраўды ты музыка, якой няма. Так, ты беларуская музыка, это музыка, якой няма. І ты прыходзіш на сайт Эксперты Бай, і ты, ў прынцыпе, можаш убачыць. І мало таго, за гэтыя ты ж 10 гадоў ты можаш пабачыць як бы развіццё, ты можаш сам прасачыць гэта, і, безумоўна, это каштоўна вельмі, так што это круто. Ну, але гэта патрабуе вельмі шмат часу, і ў дадзены момант я яшчэ займаюся шоу-кейсамі і ўсімі іншымі рэчамі. Ёсць, ну, і адукацыйная зараз праграма. Усё зрабіць я не магу, прабачце. Ну, Дзіма, у любым выпадку дзякую табе за тое, што у свой час мяне запрасіў да супрацоўніцтва. Дзякую, Улад, што запісалі такі цудоўны альбом у мінулым годзе. Сябры, нагадаю, альбом якога няма. Я нагадаю, што сёння мы размаўлялі пра музычную прэмію «Эксперты Бай», якая будзе ўручана 11 красавіка ў Мінску. Нашы госці з «Місер без караваны», Улад Ленкевіч. Да пабачэння. Дзякую вам, хлопцы. Да пабачэння, дзякуй.